Привет, дорогие сябры! Минулым разом я делилась з вами некаторымі высновамі магістрскай дысертацыі, і у каментарах людзі напісалі аб тым, што было б цудоўна, каб я падзялілася іншымі высновамі. Вядома, я магу гэта зрабіць, было зусім нескладана. І мне нават прыемна такая зацікаўленасць. Вось, аналізуючы старабеларускія тэксты 16 стагоддзя, я заўважыла наступныя з'явы тэндэнцыі. Ведаеце, дзеепрыметнікі незалежнага стану цяперашняга мінулага часу, тыпу рухаючая сіла, кіруючая роля, анімеўшыя хаты, які ў сучаснай літаратурнай мове беларускай лічыцца не надта арганічнымі, іх рэкамендуецца пазбягаць і замяняць чымсьці, былі даволі распаўсюджаныя ў тэкстах 16 стагоддзя. Ось давайте мы откроем додаток до моей магистрской, и я зачитаю некоторые приклади, каб вам было зрозуміло, об чым ведеться говорка. Так, зараз з ипатия что-нибудь. Так, приражение будущего показал вынікающее жерло из жерела. Спасению нашему належащее. Есть сын тхнущим, так, через тхнение походящий, и сына исходящий, так. І гэтак далей, але ўжо ў той час была заўважная выразная тэндэнцыя да выцяснення дадзеных формаў з ужытку. Напрыклад, тых жа дзеепрыметнікаў залежнага стану было нашмат больш. Я зараз вам таксама зачытаю прыклады. А стадій сабе паручана. Як от волков и иных окрутных бестий пожрано не было. Многоценное стадо неошацованным скарбом крови Христовой искупенной, облуканные приставали. Божии вже окрещенных, писанных, выданных и так далее. То бок вы бачите, что таких форм было вельми шмат. А так само было вельми шмат дзеепрыслов'яў, што вельмі цікава, тому што у сачыненнях старарускіх, напісаных на царкоўна-славянскай мове, дзеепрыслов'і ў чыстым выглядзе амаль не сустракаюцца, яны былі ў стадыі фарміравання, а ўжо ў старабеларускіх амаль у кожным сказе і пашмат экземпляраў, пашмат прыкладаў. Вось я вам зачытаю фрагмент з полемічнага трактату «Ипатия-Патия» унегрекаўска-сёлам рымскім. На что на все маючи пильное око, але под тым часом несчастливым, который в размытой ереси намножилось, видишь, яко и ты, которые не к спасению, к вечному затрачению, овцы Христова, справедливо в чар не выводишь, ты своих пуст, великую пильность мают, в чем не льда, яким шанцует собой не по одной, але великими громадами стадо Христовы рываючи, до своей оборы полюгавы загоняют, овцы тешь, яко приложение крепкого, будучи не размысля, але ослеп, яко дурные творчие за пастырьми, они за волками на свой погибели бегут. Вось. Карацей, тут Ипатия скардзіцца на рэфармацыйныя веянні дзяржаве, на тое, што пратэстанты выказваюць грахоўныя нейкія інтэрпрэтацыі святого пісання і так далей, з ягонага пункту гледжання. Аднак тут самае галоўнае было заўважыць, наколькі шмат дзеепрыслов'яў у адным сказе, іх больш за 7. Гэта рэдкасць нават для сказу сучаснай беларускай мовы. Мне падаецца, гэта даволі цікавая тэндэнцыя, цікавае назіранне. Пішыце, калі ласка, у каментарах, ці было вам зразумела. Калі захочаце нейкія падрабязнасці, таксама пішыце, ўсё патлумачу, ўсё пракаментую. Вось, і бачымся ў наступных відэа. Падпісвайцеся.